Маштабна і ўрачыста. Напярэдадні дня кастрычніцкай рэвалюцыі ў гарадскім пасёлку Шаркаўшчына адкрылі прадпрыемства па вытворчасці сокаў. Праект рэалізавалі ў рамках ініцыятывы «Адзін раён, адзін праект». У запуску новай шматпрофільнай пладова-агародніннай вытворчасці прынялі ўдзел старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, упаўнаважаны прадстаўнік кіраўніка дзяржавы ў Віцебскай вобласці Ігор Сергіяенка і старшыня Віцебскага аблвыканкама Александр Суботин. У якасці падарунка да свята ў райцэнтры адкрылі таксама абноўлены пасля капітальнага рамонту будынак пажарнай аварыйна-ратавальнай часці. З падрабязнасцямі нашы карэспандэнты. Новое прадпрыемства шматпрофільнае і экспартаарыентаванае. Пакуль запусцілі першую лінію прамога адціскання соку. Стварылі 20 рабочых месцаў. На перапрацоўку ідуць яблыкі, аднак у наступным сезоне будуць выкарыстоўваць ягады, вясной бярозавы сок. У далейшым асартымент папоўніцца карыснымі салодкасцямі з фруктаў і мёду. Арганізаваў перапрацоўчую вытворчасць пладова-гародніннай прадукцыі бізнесмен з Мінска, ураджэнец Шаркаўшчынскага раёна Ігор Садоўскі. Пры будаўніцтве прадпрыемства задзейнічаў маёмасць, якая не выкарыстоўвалася. Значную дапамогу ў рэалізацыі інвестпраекта аказалі мясцовыя ўлады. Две очереди мы запустим в следующем году. Это фасовка, это стеклофасовка, это работа с медом, работа с другими овощами, которые имеют другие температурные режимы в переработке. Уже будет основной ассортимент. Это будет уже и ягода, покупаем пресса, и березовым соком начнем в апрель-мае работать. Соки разливаюць у коробкі. Плануецца, што на прылаўкі паступіць і прадукцыя ў шкляной тары. Ёсць свой сад, які будуць пашыраць. Главное – это развитие района. Потому что развитие района дает что? Производство. Благодаря реализации этой программы меняется экономический ландшафт нашей страны. Сохранить страну может только сильная власть, действующая в интересах народа, и опирающаяся на крепкую, стоящую на ногах экономику. Для шаркаўчан адкрываюцца добрыя магчымасці для працаўладкавання. У далейшым тут плануюць стварыць паўсотню новых рабочых месцаў, што асабліва важна для малых населеных пунктаў. Дзякуючы ініцыятыве «Адзін раён, адзін праект» яны развіваюцца і набываюць новае жыццё. Когда появляются такие точки роста в небольших населенных пунктах, то рядом с ними появляются или конкуренты, или дополняющие производство. Поэтому экономика развивается, инвестиции приходят в нашу область. Это порядка по 4 миллиарда в год мы последние 2 года добавляем. Мы понимаем, что это даст свой результат или даст плоды буквально, может, года 2-3, пока построится все, пока раскрутится. Но это уже очень-очень прочный фундамент того, что будет у наших детей, да и у нас, я уверен. Новы выгляд атрымала пажарная аварыйна-ратавальная часць нумар 1 гарадскога пасёлка Шаркаўшчына. На мадэрнізацыю аб'екта накіравалі больш за 4 мільёны рублёў. Зараз гэта сучасны будынак плошчай больш за 1000 квадратных метраў. Пры рэканструкцыі акцэнт зрабілі на пастаноўку ў баявы разлік высотнай тэхнікі. Былыя гаражы не адпавядалі памерам сучасных аўталесвіц. Государство по-прежнему заботится о безопасности наших граждан. Вот открытие этой части еще один показатель данного момента. Ну и в то же время личный состав здесь обеспечен всем необходимым техникой, снаряжением, оборудованием, которое позволяет им качественно и в срок выполнять поставленные задачи. Для якаснага нясення службы створаны ўсе умовы. Пры гэтым жыхары адзначаюць, што абноўленая частка гарманічна ўпісалася ў інфраструктуру гарадскога пасёлка. Інна Кірыенкава, Марына Рамановская і Михаил Хрыстафораў. Навіны Шаркаўшчына.